Сёння ў працэсе працы здарылася незвычайнае. Нешта ў рухавіку хрумкнула, яна стала, і ўсё, не працуе. Трэба глядзець, што там такое. Па-першае, адкруцім свечку. Будзе бачна, па ёй можа свайму бачым, можа якія кавалкі метала, альбо што іншае. О, свечка прыгожая. Трошку патрасем. Нічога. Па-другое, будзем адкручваць тады, вось тут, дзе сцяпленне знаходзіцца спецыяльнае. Будзем знімаць рухавік. Здымаем тросік газу. Тут яго трэба троху аслабіць. Затым кнопку стоп. Ось. Добра, зараз будзем рухавік. Нам спатрэбіцца шасціграннік 4-го памеру. І трэба будзе адкруціць 4 такія вінты. Адкручваем апошні вінт. Зараз будзе цікава. Глядзім, што мы тут бачым. Нешта тут сыпалася. Ай-яй-яй, нешта там, мабыць, з рухавіком ніякім чынам не праворочваецца. Ну што ж, будзем далей адкручваць. Карацей, будзем разбіраць яе поўнасцю, здымаць гэны ахоўны кожух, адзін, другі, і глядзець, што там далей. Паліва мы злілі, пачынаем разбіраць. Знялі ўсё, што маглі. Нічога нам гэта не дало. Таксама не рухаецца там. Ну, будзем далей разбіраць вось гэную рэч, дабірацца да рухавіка, да яго сэрца. І такая у дапамогу мы выклікалі другі рухавік, каб параўнаць з тым, які зломаны. І што мы бачым? Вось тут які памер да гэтага кожуха. А тут што зрабілася? Ён накруціўся на свой шкіф, на гэты болт, і прыціснула. І таму ён спыніўся і ні туды, ні сюды. Тут усё паршнявае, хутчэй за ўсё у нас ўсё добра, а вось тут, прабачце, трэба нешта рабіць, каб яго зняць адсюль. Бо тут, бачыце, вось яно, лёгка вор. Зараз будзем пытацца зрабіць тое самае з гэным, альбо з гэтага рухавіка, здымем, паставім сюды. Тут у нас левая разьба, таму трэба будзе адкручваць в адваротны бок, чым звычайны болт. Ставім гэта ўсё ў ціскі. Заціскаем. З першага раза не атрымалася. Добавим сюды жидкага ключа. О. Можа ён дапаможа. Ставим тиски и спробуем. Резьба тут левая. И вот зараз добра бачна ходить поршень. Кажались. Ось он троху ворочается. Ну, нам гэта не дапамагае. Таму трэба неяк крыльчатку стапарыць і круціць. Усталявалі стопар і зноў спрабуем. О, пайшло, дарэчы. Пайшло. Вау! Развалілася. Будзем глядзець, што тут у нас робіцца. Тут ужо можна зрабіць руками. Ось. Ну, будем глядзець зараз, що далей. Як усё знялі, все пачало працаваць. Завазілка, рухавік. Уся справа была ў тым, што вось гэны пятачок неяк злез і прыціснуўся вось да гэтага кожуха. І вот так заціснуў тут, і ўсё.
Ось мы выдатна бачым. А, тут уже зняли. Высветлілася, чаму гэта ўсё здарылася. Таму што калі мы увесну рабілі прафілактыку гэтай касы, запамяталі паставіць вось такі упор спецыяльны, каб ён не даваў прыціснуць да кожуха. Вось он упіраецца тутака і ўсё, трымаецца, калі ласка. А мы яго запамятвалі паставіць, і таму ўсё гэта здарылася. Трэба быць больш уважлівым пры зборцы такіх рухавікоў. У запасе у нас ёсць такі вось запасны элемент сцеплення, фрыкцыён. Яго памер, калі так браць, 57 з маленькім хвостиком. Той, які стаяў раней. Вось он боўтаецца тут. Яго памер 55,9 недзе. Зразумела, што мы паставім больш новы сюды, каб ён працаваў. Калі ўжо у нас такая справа, то мы кожную запцацку памылі, пачысцілі. Вось, каб все выглядала добра. Амаль як новая будзе. Паветраны фільтр. О, трэба працярэць яго. Збіраем усё на месца. Заварочваем гэтыя вінты, якія мацуюць кажух. Усталёўваем катушку зажигання. Выбралі сектор махавіка, на якім няма магнітаў. Бо калі будуць магніты, і вельмі цяжка усталяваць, яна будзе туды-сюды прыгаць. Затым глядзім, які там зазор. Нам трэба, каб ён быў з міліметр. Заціскаем гэны вінт, каб ён прыціснуў. Потым глядзім, яна крышку рухаецца, зазор. Пакідаем з міліметр. І фіксуем верхнім вінтом. Уже было файна. З першага разу не атрымалася. Вось тут все файна, але калі падыходзіць да магнітаў, выступ катушкі займае махавіку. Трошку адагнем яго отвёрткай і заціснем. Заціснулі ўсё, правяраем. Так добра. Зараз будзем глядзець, каб была іскра. Гэта ж самае галоўнае. Трэба замацаваць. Іскра ёсць. Калі паставіць пальчик, даць крышку тут. Бачылись? Усё усталявалі, правяраем. Ой, рухавік жывы. Добра, нічога не займае. Зараз праверым, што робіцца са свечкай. Ось іскра ёсць. Цудоўна. Поставили на место чырвоны кожух. 5 винтов тут затиснули. Тут клеммы. Зараз будем збирать филейную частку ему. Спочатку усталявали глушитель, 2 болты, 3 винт, потом кронштейн для паліўнага бака. Зараз будем усталёўваць сам паліўны бак. Усталявали паліўны бак, яго такая ахоўная пласціна, і тут ставим карбюратор. Прокладка, карбюратор, потым кронштейн для троса газа і паветраны фільтр. І мы гэты бутерброд павінны ўсё прымацаваць да рухавіка. Прамацавалі шэрую ахову глушителя. І зараз можем паспрабаваць завесці рухавік. Троху дадзім паліва для яго крышку. Все, хопіць. І далей, як заўсёды, падкачаем. Падкачваем паліва. Потым робім багатую сумесь. І спрабуем.
Працює. У нас отрималася голова без коси. Хотим трохи зразу. Все удачно. Збираємо далі. Зливаємо паліво. Протягуємо працювати з рухавиком. Щоб воно не вилилося, не наробило шкоди. Ми його знову у каністру спеціальну, яку ми набили, щоб розводити паліво для коси. Тому що перший рухавик, який нам допомагає, з якого ми беремо з обсадки. Тому що перший рухавик, з якого ми беремо з обсадки, ось він. І він зіпсувався именно тому, що залили паліво без масла двухтактного. Разводили у разных бутылках, бутылях, а масло было такое некольоровое, наблытали, залили палево и сгорел, осыпсовался рухавик. Появились задиры, компрессии нема. А для генного рухавика мы уже набыли такую канистру и разводим только у ёй. Якое б не было масло, кольоровое, некольоровое, двухтактное, только у ёй разводим. Собираем далее нашу косу. Ставим на место утулку, якую той раз мы запамятовали поставить, и до чего все это здарилося. И закручиваем отворотный бок кронштейн, на яким крепится гене сцепление. Застопорили маховик и крышку подтягнули гене вусы. Ось коли ласка. Все працує. Збираємо далі. Тут, коли ми ставимо, головне, щоб супадав на керунок. На генних фрикціонах. Так само стопорим маховик і добре затискаємо. Зараз поспробуємо завести. Цікаво поглядіти, як буде працювати генні колодки. Зараз поглядимо, як тут працює сцеплення. Рухавик заведіть. Ось собранная наша коса. Залили палево, подпомпуем крышку, спробуем завозить. Все працює, товариші. У нашей праці ремонтувати рухавик нам допомагав шрубоверт з битою шестигранной. Ось генний пригожий набор. Вельми нам допомагає. Так само магнитка на 10, ключи накидные на 8-10, штангель, свечный ключ и набор шестигранников. И самый головный — это старый рухавик, узор якого нам допомог правильно собрать працовний рухавик. Дякую тобі. Хоч він і зломаний уже 3 роки, але допомагає завсюди. З якого можна взяти з обсадки і як узор у нас дає представлення, як працювати. До речі, коли він згорів, то майстри нам порадили набити нову косу з таким рухавиком, чим ремонтувати гени. По кошту амаль тое на тое. Там може сама коса на долярів 10-15 коштувала дорожей, нежели ремонт рухавика. І ми з його беремо, і карбюратор брали вже, і ось сам рухавик був для нас донором. Все добре. Усім дякую.